Гэта прадугледжана міжурадавым пагадненнем, якое напярэдадні ў Брэсце падпісалі кіраўнікі транспартных ведомстваў Беларусі і Польшчы. Дакумент дазволіць рэгуляваць пытанне ўтрымання мастоў на агульных участках мяжы у пунктах пропуску, прадугледжана і развіццё транспартнай лагістыкі дзвюх краін. Нам необходимо развивать инфраструктуру, которая объективно уже устарела. В первую очередь это мостовые сооружения. Первый мост в Домачево, новый мост. Объект, который заменит сегодня уже достаточно возрастной, достаточно проблемный мост. Сегодня мы уже пришли к тому, что дальше то, что есть, ремонтировать нельзя. Нужно строить рядом буквально новый, современный, с большим количеством полос. Новый проект Брэсць-Цярэспаль. Мы таксама разглядаем новый проект Брэсць-Цярэспаль. Гэта будаўніцтва дадатковага моста праз заходні буг. Нашы чыгуначныя шляхі можна выкарыстоўваць больш эфектыўна на карысць эканомік Польшчы і Беларусі. І каб гэтая вузкая горлачка на мяжы не стала перашкодай для развіцця шаўковага шляху з Азіі ў Еўропу. Абмеркаванне будаўніцтва трэцяга моста на памежным пераходзе Брэсць-Цярэспаль ужо пачалося. Праект дазволіць павялічыць прапускную здольнасць саставаў за суткі з 14 да 40 пар цягнікоў.